Як той казаў, жыццё не павернеш назад. Але хто верне беларусам грошы, магчымасці і здароўе, адабранае акупацыйным рэжымам Лукашэнкі? Як мусіць выглядаць кампенсацыя ахвярам лукашызму? Хто будзе займацца іх вызначэннем? І за якія грошы гэта зрабіць? Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Дзмітэр Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». У нас не было и нет никаких политических заключенных. Нема политичного артикула, значит, нема и политвязня, казав шматкроць Лукашенко. Нема выборов, значит, нема и обраного президента, выказали свое меркование белорусы. Уходи! Уходи! І хоць свабода думкі і свабода выказвання меркаванню гарантаваны законам, узурпатару ўлады ў Беларусі гэта не перашкодзіла пазбавіць за гэта волі тысячы беларусаў. Каток рэпрэсію, які Лукашэнка запусціў фактычна адразу пасля прыходу да ўлады, у 2020 годзе запрацаваў на шалёных абаротах. І не спыняецца дагэтуль. Колькасць палітвязняў працягвае расці. Цяпер праваабаронцам вядома пра амаль 1500 зняволеных паводле палітычных матываў. Рэжым гадамі незаконна трымае за кратамі лідараў апазіцыі, актывістаў і дзеячаў прафсаюзаў, юрыстаў, журналістаў, прадпрымальнікаў, студэнтаў і нават лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру. Не только соответствующие органы, но и я увидел, что там есть люди, которые, ну, вполне не должны там находиться. Дзеля вызвалення Лукашенко пропоновывая просить у его помилования и платить. И назвал деньги, суммы, картины, собственность и прочее. Не палітычныя павінны плаціць, а дзяржава мусіць неадкладна вызваліць палітвязняў, рэабілітаваць іх і кампенсаваць ім нанесеныя страты. Але дзе ўзяць велізарную суму? Бо за амаль 30 годзі кіравання Лукашэнкі тысячы беларусаў беспадстаўна адбывалі турэмныя тэрміны. Якая мусіць быць кампенсацыя за зняволенне? А як расплаціцца за страту жыцця? Тых, каго на загад Лукашэнкі знішчалі ў 90-е – Захаранка, Красоўскі, Завадскі. Каго расстралялі на пратэстах, Тарайкоўскі, Шутаў, забілі ў вязніцы, Пушкін, Ашурак. Смерці, зняволенне, калецтва, страта маёмасці, знішчэнне бізнесу, звальненне, расстанне з радзімой і блізкімі. 30 гадоў здзекаў з беларусаў. Ці ўсё ўлічыў распрацаваны офісам Святланы Ціхановскай праект канцэпцыі кампенсацыі шкоды асобам, рэпрэсаваным у перыяд рэжыму Лукашэнкі. І абмяркоўваць гэтую надзвычай важную тэму сёння разам з намі будуць нашыя госці. Дарэчы, Святлана Ціхановскай па прававых пытаннях, Крысціна Рыхтар. Добры вечар. Юрыст і намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеев. Вітаю. І мая цудоўная суведучая Вольга Старасціна. Добры вечар. І вось на фоне ўсяго гэтага беспрэдзела офіс Светланы Ціхановскай прэзентаваў канцэпцыю кампенсацыі асобам, пацярпелым у перыяд кіравання Александра Лукашэнкі. Мы запыталіся ў нашых гледачоў, ці азнаёміліся яны з гэтай канцэпцыяй і ці яны ўвогуле пра яе чулі. Давайте паглядзім на адказы. 20 дзён мінула з таго часу, як офіс Светланы Ціхановскай распрацаваў і выдаў гэтую канцэпцыю дзеля грамадскага абмеркавання, але, як аказалася, 71% першы раз пра гэта чуе. Спадарства, як вы лічыце, чаму? Гэта недапрацоўка офісу. Можа, медыі проста мала падалі інфармацыя, або гэта мы самі сталі такія абыякавыя нават да таго, што тычыцца нас. Адкажыце, калі ласка. Ну, я лічу, што многія глядзяць на гэта і думаюць, што зараз меркаваць аб кампенсацыі гэта дзяліць шкуру незабітага мядзведзя. То бок зараз спачатку вызваліць палітвязняў неяк, а потым уже как думаць. Перамагчы і ну, тады. Так. У мяне таксама такое меркаванне падобнае, што або гэта была такая дастаткова надзённая тэма трошачку раней, або троху пазней. Бо зараз нейкі такі час, што я ее цалкам не прачытал, а толькі праглядзел. Потому што, ну, добра, што ёсць, да? Дзякуй за гэта.
Ну, напевно, все ж таки, это не самая актуальная, не самая надежная тема якраз вот цяпер. Ну, просто што шмат хто пра гэта не чуў, таму што, па-першае, тут ужо всякіх рэсурсаў, якія не прызнаны экстрэмісцкімі, можна па пальцах пералічыць. Вось, і таму людзі баяцца, напрыклад, знаходжуся ў Беларусі, калі, напрыклад, толькі што выйшлі з-за кратаў, увогуле на нешта падпісвацца. Таму большасць першы раз толькі пра гэта і чуюць. Ну, мы ведаем, што ёсць пра паспарт, так, ёсць, які быў розглас, так? І тут розгласу няма. Ну, просто тут, відаць, ці тое грошы не заробіш, ці тое з электаратарам не прапрацуеш. Я не ведаю, што, але камусьці просто гэта не цікава. І розгласу ад гэтага няма. Я не чу нічога пра гэтую канцэпцыю. Вось упершыню паглядзеў, канешне, ну, сапраўды, тут ёсць пытанне, шмат пытанняў да гэтага. І абмяркоўваць ёсць што. Бо гэта тэма, сапраўды, яна кранае ўсіх нас. Але шкада, ну, гэты офіс не дапрацаваў вельмі. Ніхто не ведае, ну, гэта ж як? Мне здаецца, пытанне розгаласу гэта не канкрэтна пытанне да офісу, таму што ён, ну, сродкам масавай інфармацыі не з'яўляецца. Але вось з пытаннямі наконт неактуальнасці цяпер гэтай тэмы, калі ласка, давайце не садзіць мяне на каня. Таму што мы ўсе цяпер тут знаходзімся явна не па сваім жаданні. Лукашысты забралі нашыя дамы, нашую зямлю і нашыя перспектывы, і наш час. У нашых дзяцей забралі сяброў, іхнюю магчымасць нармальна жыць у сваім грамадстве, быць сваім чалавекам на сваёй зямлі. І вось, адпаведна, цяпер у мяне ўзнікае абсалютна канкрэтнае пытанне, таксама да вас, спадарства. Якую вы б кампенсацыю сабе бачылі за ўсё вось гэта? Вось вы самі задумваліся хаця б хоць раз аб гэтым пытанні. І тады пасля, напэўна, можна было б казаць пра нейкія недапрацоўкі іншых і пра нейкую адсутнасць розгласа. Таму што, верагодна, з таго, што я бачу, шмат хто увогуле не задумваўся аб пытанні кампенсацыі і што яна калісьці будзе. Зразумела, што трэба нам усім і асабліва тым людзям, якія, ну, сапраўды вельмі атрымалі пакуты ад рэжыму, гэтая кампенсацыя. Кампенсацыі бізнесу і гэтак далей. Мы іх знойдзем. Знойдзем у тых людзей, якія атрымывалі льготы тады і зараз атрымліваюць у не дзяржавы, не хочацца казаць у дзяржавы. Гэта рэжым усё ж. Так? У рэжыма. А вось дзяржава здолее зрабіць, сапраўдная дзяржава, размеркаваць грошы так, каб тыя былыя льготнікі заплацілі сапраўды гэтым. І таксама стварыць льготы. Канешне, сама дзяржава, яна не, ну, не здолее нас настолькі шмат, што яна проста, ну, захлынецца, калі будзе выплачваць усе гэтыя кампенсацыі. Гэта трэба падлічыць, бо гэтыя вось, ну, голыя грошы, якія тут напісаны, гэта, ну, а колькі гэта атрымліваецца? Колькі нас, колькі гэта атрымліваецца? Тут гэта няма. І гэта, ну, такія, ну, пустэча. Гэта не дакумент, а пустэча атрымліваецца. Якую кампенсацыю вы асабіста для сябе бачылі б за тыя пакуты, якія рэжым Лукашэнкі прычыніў асабіста вашай сям'і? Я, можа, такі ідэаліст, я заўсёды думаў пра іншых, і таму я думаў, што, ну, мне хопіць таго, што я сапраўды прыеду ў вольную Беларусь і змагу будаваць тое, што я хачу. Так? Я здольны на гэта. А ось. А ёсць людзі, якім, ну, сапраўды, у іх і здароўе аднялі. Самае галоўнае гэта паспрабаваць хаця б, ну, не вярнуць здароўе. Здароўе, ну, гэта амаль немагчыма вярнуць. Але дапамагчы тым людзям, якія яго страцілі, трымацца годна і вярнуцца годна ў прафесіі. Бо многія страцілі за гэта прафесіі, страцілі магчымасці развівацца. Яны пераехалі сюды і замест журналістаў сталі працаваць там таксоўчыкамі і гэтак далей. Гэта мы ведаем. Страта вось прафесійнасці яна таксама ёсць. Вось гэта кампенсацыя яна будзе патрэбна. І магчыма вось такая кампенсацыя і таксама я б быў бы ёй рады. Самая галоўная кампенсацыя гэта поўная рэабілітацыя. Другая кампенсацыя гэта маральная кампенсацыя, гэта пакаранне ўсіх тых злачынцаў. І ўжо на трэцім месцы стаіць нейкі грошы і нейкі рэгаліі. Пакуль не пройдзены гэты два этапы, пра нейкі грошы, хацца здаць проста бессэнсоўна. І таму я заклікаю прайсці гэтыя два этапы, пазней заняцца грошамі.
Ну, я здесь удивлю, но я в том числе согласна и с первым спикером, и со вторым, потому что у меня вот этот документ, он в первую очередь и, наверное, и как представителя и человека, который работал в политической партии «Народная громада», чей лидер сидит вот уже больше 3 лет, то у меня возникают такие вопросы. В Беларуси сейчас находится очень много людей, которые на сегодняшний день вот по этому документу, они вообще не являются репрессированными. А на каком основании они могут вернуть свое здоровье, там, все, что у них утрачено? То есть как им придется доказывать это все? И вот я, например, вот для себя вижу, что этот документ, он наоборот разделяет громадство. Потому что кому-то уже... Кто-то будет первого сорта, кто-то будет второго. Кто-то, мы знаем, что политических заключенных на сегодняшний момент где-то вокруг 5000. Может, больше, может, чуть меньше, мы не знаем. Но на сегодняшний момент они не признаны политическими заключенными. Так? То есть они не будут реабилитированы, они не смогут получить там никакую компенсацию. И мне кажется, что вот это гораздо больше проблема, чем то, что у меня там отжали бизнес, меня выкинули из страны. Я даже вот по себе скажу, что у меня на сегодняшний день нет даже свидетельства о рождении. И на основании чего я буду ходить и доказывать, что у меня там забрали, с кем я буду судиться. А Андрей правильно сказал, нужно вырашить сначала 2 первых пытания. Это реабилитация полная, это то, что те, кто это сделал, они должны быть судимы. И тоже как практик я хочу вам сказать, что когда будет это возвращение в Беларусь, то сразу поднимутся различные политические силы там. Вот честно, вот абсолютно будет как раз не до реабилитации, вот решение всех вот этих проблем. Потому что Беларусь будет лежать полностью в развале. Ну, я тоже считаю, что это немного преждевременный вопрос. Выглядит немножко нелепо, честно. Я услышала про это, и столько вопросов, которые нужно решать прямо сейчас. Поэтому мне очень сложно говорить про какую-то компенсацию. Я понимаю, что я, во-первых, я об этом даже не думала. И для меня это был немножко сюрприз, что столько сил потрачено на это. Согласна, что либо рано, либо поздно. И какая-то досада возникает, что самые важные какие-то пытания, острые, которые стоят, они как-то... Ну, не то, что для отвода глаз. Я понимаю, что хочется показать какую-то деятельность, что что-то происходит. Все в такой ситуации, все не знают, что делать. И это, конечно, такой пессимизм вызывает. И из-за этого не хочется это ничего не читать. У меня вот нет ощущения, что это вообще реально может произойти. Вот. Может быть, я уже тут достаточно долго и активно каждый... И мне казалось, мы вообще на 3 месяца приехали, я здесь с ребенком, у меня муж в тюрьме, и тоже мы не думали, что, боже, 5 лет, это такой срок, точно никто не отсидит. И сейчас понятно, что тем друзьям, которым дают по 20, я уже подозреваю, что они могут их отсидеть, и поэтому это все так как-то больно, я не знаю, мне кажется, не своевременно, вот что я могу сказать. А какая компенсация, это тоже... Это как, знаете, фантазируй называется. Вот расскажи, о чем ты мечтаешь. Это как-то совсем не вяжется с реальностью. Честно, вот у меня не получается даже это озвучить, потому что я даже об этом не думала. Кристина, и я не могу не переадресовать это пытание до вас, как до одной из головных створальниц даденного проекта. Как вам вообще чуть вот это... меркаванні беларусаў і што вы можаце на іх адказаць? Ну, калі па шчырасці, калі я чую, што я прагартаў канцэпцыю і потым ідзе фраза пра грошы, для мяне гэта здзек. Таму што 79 старонак, у якіх некалькі абзацаў напісаныя пра грашовыя кампенсацыі, астатнія пра аднаўленне правоў, пра пытанні, хто такія рэпрэсаваныя асобы, хто такія рэжымы Лукашэнка, як выпускаць палізняволеных, калі яны застаюцца ў турме. Гэта толькі выглядае такім чынам, што трэба ўзяць ключы і адчыніць дзверы турм. Але гэта юрыдычны працэс. Пра тое, што людзі пазбаўлены права на прафесію, выехалі за межы, пазбаўлены права вучыцца, пазбаўлены сваіх вучоных ступеняў, званняў, розных магчымасцяў. І ўсё гэта апісана на 79 старонках. На 79 старонках напісан адказ на
тое, што зараз мы праглядзелі на гэтым тэлевізары, дзе Лукашэнка кажа, палізняволеных няма. Напісаны адказ пра тое, што зараз было агучана, што не ўсе людзі, якія знаходзяцца за кратамі па палітычных матывах, прызнаны палізняволенымі. І там ёсць крытэрыі, гібрыдныя падыходы да таго, хто тыя людзі, каго патрэбна выпускаць з турм. Гэта значна больш шырэшая лічба, чым мы зараз бачылі 1500 чалавек. Таму для мяне абмеркаванне гэтай канцэпцыі кампенсацыі шкоды, можа, гэта не самая лепшая назва. Людзі бачаць слова кампенсацыя і адразу круцяцца даляры ў вачах і гэтыя знакамітыя па 500. Але гэта пра аднаўленне ў правах. Гэта якраз такі тое, што вы сказалі. Дзякуй гаспадзіну Шарэнда пра тое, што вы сказалі. Пра тое, што ўвогуле аднаўленне справядлівасці павінна падзяляцца на этапы. Гэта несумненна аднаўленне ў правах. Гэта прыцягненне да адказнасці, гэта правядзенне судовых рэформаў, рэформаў сілавога блока, рэформы адвакатуры, стварэнне інстытута гістарычнай памяці. Гэта ўвогуле таксама люстрацыя, пра якую часта кажуць. І я разумею гэтую фрустрацыю і разумею гэта, а можа і не зараз, ужо 3 гады, як бы, і можа, ці можна было раней, а можа пазней. Гэта толькі частка працы, якую робіць офіс, якую заўсёды кажуць не бачна, але гэта частка працы. Сапраўды мы працуем з механізмамі прыцягнення да адказнасці, але мы думаем пра такое пытанне гэтай пераходнай справядлівасці, таму што, калі па шчырасці, пытанні рэабілітацыі рэпрэсаваных асобаў, яны ўздымаліся ўжо шмат гадоў дагэтуль. Такія законы, такія нарматыўныя акты былі прыняты нават у Беларусі. У 91-м годзе быў падпісаны нарматыўны акт, які рэгламентаваў рэабілітацыю ахвяр рэпрэсій з 20-го па 70-е годы. Але мы бачым, што калі гэтыя дакументы ствараюцца абыякава, калі транзітная справядлівасць ў краіне не пройдзена, то мы маем потым рэжым Лукашэнка. І ніякіх гарантыяў таго, што гэта не адновіцца зноў, не будзе. Таму я разумею, што гэта вельмі складаны дакумент. Я сама, калі яго чытаю, думаю, боже, як можна было так складана напісаць. Выбачаюся, яго пісалі юрысты, сапраўды вельмі прафесійная каманда юрыстаў, былі адвакаты, правабаронцы, людзі, якія ў навуковай юрыдычнай сферы. Але, напрыклад, на канале Светланы Ціхановскай мы робім заўжды гэтае, ўжо 2 ці 3 тыдні мы робім карткі, дзе мы распавядаем, пра што гэтая канцэпцыя. І паверце мне, пра грошы там амаль што няма ніводнага раз'яснення, просто таму, што гэта больш шырэшае разуменне, і тое, што вы зараз сказалі, сапраўды там ёсць. Таму просто зараз тут знаходзіцца 17 асобаў. Я просто вельмі настойліва раю вам, калі ласка, адкройце гэты дакумент, пачытайце, і вы знойдзеце адказы на многія з тых пытанняў, якія сёння агучылі. Спадар Алег, а хто в ідэале мусіць займацца вызначэннем вось гэтых кампенсацый, хто яе атрымае, хто не атрымае, каб гэта не ператварылася ў такі гандаль даведкамі аб змагарстве. Таму што зразумела, што рашэнне прымае суд, але як пазбегнуць вось гэтага карупцыйнага моманту? Дарэчы, рашэнне прымае не суд, перабачце. І гэта таксама апісана ў канцэпцыі. Гэтае пытанне, хто гэта прымае, гэта таксама апісана. Але тут пытанне ў тым, як пазбегнуць абыхода гэтага механізму. То бок, як яго пабудаваць такім чынам, каб не было магчымасці гэтым механізм хітра абыходзіць. Ну, давайте, па-першае, на полкрока адысці да таго, як павінна адбывацца рэабілітацыя тых рэпрэсаваных, якіх мы маем на сённяшні дзень. Дарэчы, калі казаць пра лічбы, то за той перыяд, які пазначаны распрацоўшчыкамі канцэпцыі, я лічу, што гэта будзе дзясяткі, магчыма, сотні тысяч людзей, якія трапяць па тое, каб мець магчымасць быць рэабілітаваным. І я згодны з Крысцінай і згодны з тым, што гучала з аўдыторыі, што грашовая кампенсацыя – гэта не галоўнае. Там прадугледжана, нават у той канцэпцыі, якую мы абмяркоўваем, там прадугледжан шэраг іншых крокаў, якія могуць быць ужыты да ахвяр, якія правы якіх былі парушаны падчас рэжыму Лукашэнка. Калі казаць пра тое, які будзе механізм разлічэння і кампенсацыі, і аднаўлення парушаных правоў, то
у канцэпцыі больш увагі аддаецца менавіта камісіі, якая будзе складацца з грамадскіх дзеячаў і дзяржаўных асобаў новай Беларусі. Магчыма, будзе так, я не ведаю. Падкрэслю, гэта будзе новы орган улады ў новай Беларусі прымаць рашэнне, хто будзе прызнаны палітрэпрэсаваным, а хто і якія механізмы будуць, каб надаць гэты статус. Адпаведна, гэта можа быць камісія, гэта можа быць камбініраваны падыход. Можа і камісія, і суды. Дарэчы, мне падаецца, што адна камісія будзе не здольная адмяняць судовыя пастановы, таму што большасць палітычных актаў а рэпрэсіях былі прыняты судовымі органамі. Можна па-рознаму ставіцца да так званых судоў у сённяшняй у сучаснай Беларусі, але ўсё роўна гэта судовы акт. Адпаведна, адмяняць судовы акт патрэбна толькі ў судовым парадку. І магчыма камбініраваны падыход. Некаторыя пытанні будзе разглядаць камісія. Дарэчы, у канцэпцыі ідзе размова толькі пра, умоўна кажучы, рэспубліканскую камісію. Але улічваючы колькасць палітычных рэпрэсаваных, як я казаў, гэта хутчэй за ўсё сотні тысяч асобаў, мне падаецца, што рэспубліканская будзе, яна будзе так завалена працай, што магчыма больш мэтазгодна зрабіць тэрытарыяльныя, магчыма абласныя камісіі, якія тэрытарыяльна будуць разглядаць, хто на гэтай тэрыторыі быў прыцягнуты да палітычных рэпрэсій. Нам шмат у чым не патрэбна вынаходзіць ровар, таму што падобныя камісіі пасля падзення камунізму працавалі ў нашых краінах-суседках. Давайце паглядзім, як там гэта адбывалася. Грашовыя кампенсацыі і сацыяльныя льготы тым дзеячам апазіцыі, хто зазнаў палітычныя рэпрэсіі ад камуністычных уладаў. У Польшчы адпаведная пастанова пачала дзеяць у 91 годзе. Заканадаўцы сыходзілі з таго, што кампенсацыя гэта не толькі плата за несправядлівасць і перанесеныя пакуты, але і своеасаблівая падзяка за барацьбу за незалежнасць краіны. Памер сумы вызначаў суд. Улічваліся працягласць і умовы турэмнага зняволення, вартасць канфіскаванай маёмасці, наступствы страты працы ды іншае. У асобных выпадках выплачаныя квоты сягалі некалькіх мільёнаў злотых. Нашыя паўночныя суседзі літоўцы пачалі выдаваць кампенсацыі ахвярам палітычных рэпрэсій у 98 годзе, а пасля пераходу Літвы на еўра ў 2014 памер кампенсацыяў пералічылі. Гэтак, напрыклад, сем'і загінулых падчас карнай аперацыі ці зняволення атрымлівалі 8592 еўра. Сума кампенсацыі былым палітвязням налічваецца за кожны дзень зняволення. Ахвяры палітычных рэпрэсій атрымліваюць таксама рэгулярныя пенсійныя надбаўкі. Як і ў Польшчы, у Літве існуюць сацыяльныя льготы для ахвяраў рэпрэсіяў, зніжкі на праезд у гарадскім і міжгароднім транспарце, а таксама льготы пры карыстанні медычнымі паслугамі. У Латвіі ахвяры палітычных рэпрэсій з 96 года маюць права падаваць хадайніцтва на атрыманне кампенсацыяў. Адна з іх – вяртанне канфіскаванай маёмасці. Акрамя таго, пацярпелыя дзеянняў савецкіх уладаў за кожны год у зняволенні атрымліваць адмысловыя ваўчары, якія можна патраціць на набыццё нерухомасці або зямлі. Ахвяры палітычных рэпрэсій атрымліваюць бясплатныя медычныя паслугі, падатковыя льготы, бясплатны праезд у транспарце і права выхаду на пенсію ў 55 гадоў. Ва Ўкраіне спецыяльны закон аб рэабілітацыі ахвяраў палітычных рэпрэсій прынялі ў 91 годзе. Паводле яго, кампенсацыю за пазбаўленне волі выплачваюць толькі тым, хто адбываў пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі або прымусовага змяшчэння ў лячэбныя ўстановы. Яе памер – адзін мінімальны заробак за кожны месяц пазбаўлення волі, але не больш за 75 мінімалак. Закон прадугледжвае вяртанне канфіскаванай маёмасці або кампенсацыю яе вартасці. Усім рэабілітаваным пенсійныя выплаты павялічылі на 50%, а чальцам іхных сем'яў – на 25% ад мінімальнай пенсіі. Прадугледжаныя сацыяльныя льготы, пуцёўкі ў санаторыі, бясплатны праезд у грамадскім транспарце, зніжэнне аплаты за камунальныя паслугі і лекі. У Расіі закон аб рэабілітацыі ахвяраў палітычных рэпрэсій прынялі 22 гады таму назад. Ён гарантаваў пацярпелым забеспячэнне, цытата, «пасільнай в настоящее время компенсации матэрыяльнага і маральнага ўшчэрба». Пасільная кампенсацыя на практыцы выявілася ледзь не капеечнай. Як кажуць праваабаронцы, спробы дамагчыся рэальнай кампенсацыі за страчаную маёмасць і маральную шкоду заканчваліся паразамі пацярпелых у судзе.
Гаспадар Олег, а ў Беларусі ж таксама вось быў закон, паводле якога людзі, якія зазналі рэпрэсіі падчас 20-х-50-х гадоў, дарэчы, дзіўна, нібыта пасля 50-х гадоў рэпрэсій не адбывалася. 20-х-80-х. Вось. І цікава, ці хтосьці ў Беларусі атрымаў такія кампенсацыі? Ці вядомы такія выпадкі ўвогуле? Мне складана казаць, тут хутчэй трэба звяртацца ўжо да гісторыкаў. Я бачу правыя акты, якія перагледжвалі так званыя прысуды троек, і гэта ўжо адбывалася у пачатку 90-х год, і гэта сучасныя беларускія ўлады, яны з пачатку 90-х пачалі пераглядаць расстрэльныя спісы і я бачыў пастановы суда, беларускага верховнага суда, які адмяняў па з той прычыны, што гэта было па засудовае рашэнне. Тобі ж тройкі, гэта не ёсць судовы орган, і адпаведна судебная калегія па крымінальных справах верховнага суда, яна адмяняла і рэабілітавала пасмяротна тых, каго расстралялі ў 30-е гады ў Беларусі. Ці атрымалі сваякі кампенсацыю, мне невядома. І я глядзеў тую пастанову, яна не прадугледжвала кампенсацыю сваякам расстрэляных, якія маглі б звяртацца да дзяржавы, каб патрабаваць кампенсацыю за загінулых сваякоў падчас савецкага перыяду. Крысціна, скажыце, а в ідэале мы мусім таксама дабівацца і кампенсацыі для гэтых людзей, калі мы берем ідэальны варыянт, да, вось тую самую новую Беларусь, пра якую мы гаворым. Альбо ўжо ўсё, цягнік сышоў, і мы будзем толькі і насутнымі справамі займацца. Вы маеце на ўвазе да перыяду? Так. Ну, мы насамрэч з экспертамі абмяркоўвалі гэта, і абмяркоўвалі перыяд. Зараз тое, што мы распрацоўвалі, мы ўвогуле абмяркоўвалі нават перыяд сучаснай Беларусі, як гэта браць, але вырашылі, што браць трэба з 94-го года. Наконт тых рэпрэсій, мне падаецца, што гэта ўжо пытанне будзе да інстытута гістарычнай памяці, пра якой мы таксама там упамінаем у гэтай канцэпцыі, і гэта асобная частка працы. А патлумачце, калі ласка, пра інстытут гістарычнай памяці. Раз бы пра яго згадалі. Ну, гэта павінен быць такі орган, які ўвогуле працуе з архіўнымі дадзенымі, які працуе апрацоўвае ўсё тое інфармацыйна, што адбылося, робіць пэўныя высновы, робіць там пэўныя мерапрыемствы, ну так, простаму, калі казаць, там музеі, выставы і карацей проста пашырае ў народ пра тое, што ўвогуле адбылося. Таму, ну, гэта вось пра тое, каб у памяці зафіксавалася тое, што адбылося, і каб гэта нагадвала пра тое, што гэта не павінна адбывацца, ну, калі простым словам. У мяне невялічкі зусім дадатак. Я праверу тая пастанова, якую мы ўзгадвалі, пастанова Верховнага Савета Рэспублікі Беларусь 91-го года, яна дзейнічае да гэтага часу. Таму нават на сённяшні дзень механізмы рэабілітацыі ахвяр савецкіх рэпрэсій у Беларусі існуюць. Ну, ад органа незалежнага, які мог бы незалежна ад выканаўчай улады разглядаць, такога органа незалежнага ў Беларусі няма. Але механізм ёсць. Гаспадарства, як вы лічыце, ці паўплывала б на рашучасць беларусу, напрыклад, падчас пратэсту 20-го года, веданне таго, што будзе кампенсацыя? Я выйду на пратэст, са мной штосьці здарыцца, мяне нават могуць забіць, але мая сям'я атрымае падтрымку, у тым ліку матэрыяльную. Як вы лічыце, гэта было б важным момантам? Я бы никогда не рассматривал это как удачный инвестиционный план, думать о каких-то будущих компенсациях с точки зрения, вот я поучаствую, и если что-то случится, то, может быть, моим родственникам что-то перепадет. Это абсолютно непредсказуемо, сколько это займет времени, как это произойдет. И, то есть, ну, такая идея, наверное, вряд ли приходит кому-то в голову. Приходит в голову попробовать посильно поучаствовать в том, что когда нужно идти, что-то попробовать сделать или высказаться, даже если я делаю это где-то на месте, не выходя на улицу. То есть это те вещи, которые как будто бы невозможно не делать. А вот думать о будущих каких-то преференциях для себя, ну это... В России я знаю кейсы, которые люди там, ну, выходят с какими-то... Выходили для того, чтобы получить возможность податься на беженство где-то.
ну, такие истории, где получить 15 суток и поехать в Финляндию, запросить убежище. Но мы понимаем, что там история попроще, и там так не рисковали. Можна вось задаць дадаткова да гэтага пытання? Просто мы заўсёды ўсё зводзім у грошы, а калі б вам паабяцалі, што гэта будзе кампенсацыя ў якасці аднаўлення правоў, што будзе дзяржава, якой вас не будуць катаваць, вас, вашу сям'ю, калі да вас не будуць прыходзіць у 7 раніцы з вопшукам дадому, калі прызнаюць тое, што вы ахвяры рэпрэсій, што і ўвогуле палітзняволены ёсць у гэтай краіне, што ёсць парушэнне правоў чалавека ад самага пачатку, не толькі ў 20-м годзе. Гэта стала б матывацыяй, таму што мы заўсёды нешта кажам пра грошы, як некую пэўную матывацыю, тыпу аплочаныя некія пратэсты, но я вяртаюся да канцэпцыі аднаўлення правоў. Вось гэта кампенсацыя шкоды. Вось гэта становіцца матывацыя для таго, каб штосьці рабіць. А мы не кажам пра матывацыю, мы кажам пра страхоўку. Не, пытанне было пра гэта. Не, якая страхоўка для кожнай асобы? Мне падаецца, увогуле ў рэвалюцыі не можа ісці гаворка пра некую страхоўку. Вы сур'ёзна? Ну, якбы, я не разумею. Для мяне гэта увогуле некая, ну, асабліва як былой правабаронцы, некае непаразумелае пытанне, як увогуле можна барацца за свае правы, нек спадзяючыся на тое, што цябе дадуць за гэта потым грошы. Як? Гэта не спадзяванне. Тата чатырох дзяцей сядзіць дома і думае, выйду на пратэст, мяне падстрэляць, і хто будзе карміць маю сям'ю? Але не, ён пойдзе, будзе змагацца, ведаючы, што сям'я не загіне. Ну, не загіне таго, што будзе дзяржава, ў якой можна будзе забяспечыць гэтых чатырох дзяцей, нават без таты. Вось для мяне была б гэта добра. Для этого же мы і выходзілі. Мы же именно для этого выходзілі, ну, чтобы все эти права были. Это же не потому, что мы выходзілі просто так, а если бы это было вот так, то тогда бы мы подумали. Мы же именно для этого выходзілі, чтобы наши права не нарушались, чтобы была эта, грубо говоря, гарантия потом свободной Беларуси. Ведь для этого все шли, а не думая про какие-то компенсации вдруг не случится, да? То есть никто не думал, что это может не случиться. Все были абсолютно, ну, я про себя говорю, и многие мои друзья в окружении, все были уверены, что мы идем в один конец. То есть не было этих мыслей каких-то. Для этого все делалось, конечно. Дайте Асе сказать, скажи, ласка. Да, я полностью поддерживаю сказанное. То есть когда мы, ну, в том числе, вот я буду говорить за себя, я выходила на протесты, не было никакой мысли про то, что это не будет победа. Соответственно, мысль о том, что должна какая-то страховка, нет, это никак не повлияло бы абсолютно. И даже находясь в колонии, не было мысли о том, что, блин, а как-то это что-то, что мы знали, зачем мы идем. И я хочу сказать, что немного в целом про концепцию, к сожалению, я с ней не ознакомилась, ну, я, честно, просто не видела. То есть, возможно, как-то СМИ мало это распространялось. Я понимаю, что хочется действий, ну, про это было сказано, но мне, честно, сейчас очень приятно было увидеть какие-то выдержки, услышать в целом про то, что такой проект есть, потому что чем больше времени проходит, вот я освободилась, и кажется, что будет дальше, даже когда мы победим, ну вот независимо от того, через сколько это будет, как это будет, во что мы вернемся, в какую Беларусь, и есть этот страх. То есть после своего последнего ареста у меня сформировалось мнение, что я бы не очень хотела возвращаться, к сожалению. То есть я вижу себя как гость Беларуси, и это плохо, ну так не должно быть. И как раз благодаря таким концепциям, которые кажутся сейчас мечтой, я считаю, что ну, это важно. Люди должны видеть, что есть работа и в направлении будущего, и что эта работа есть. Поэтому я хочу выразить большую благодарность за то, что такая работа была проделана. И я считаю эту концепцию действительно важной. И я расскажу о ней друзьям. Я вернусь домой, расскажу, скину им обязательно в чат. И ну, это круто. Спасибо большое. Сапраўды, концепция такая, ну, патрэбна. Але, магчыма, тут яна затрымала, ну, яна пашыралася. Бо павінна быць канцэпцыя новай Беларусі, сапраўднай новай Беларусі. І вось і гэтая канцэпцыя ўкладае тое, што павінна быць. Якой мы бачым Беларусь? Што яна нам дасць? Што яна будзе гэта самае сабой уяўляць? Што гэта і будзе і суд, што гэта будзе парламент. І ось гэтага бачання, на жаль, нам ніхто не даваў. Гэта калі ёсць там, і гэта будзе распрацоўвацца, хаця б гэты дакумент ужо дасць штуршок для такой распрацоўкі. Ну, шчыры дзякуй, калі так. Ну, я таксама вельмі буду шчыльна глядзець за тым, што там адбываецца, і паглядзець гэты дакумент больш. Бо, ну, сапраўды я не ведаў пра яго існаванне. Невялічкі дадатак у якасці каментара. Я выбачаюся, проста каб не забыцца.
Мне падаецца, што слова страхоўка да тых, хто рэалізоўваў свае правы, і канцэпцыя гэта пра рознае. Кожны чалавек, калі рэалізуе свае правы, калі яны будуць парушацца, ён можа атрымаць аднаўленне правоў і нейкую сатысфакцыю. Гэта аксіома. Ну, мы все ведаем, калі выходзіш увечар на вуліцу, на цябе нападаюць, б'юць палкай па галаве, адбіраюць, не ведаю, там смартфон, там не ведаю, боты здымаюць, як там злачынцы дзейнічаюць. І кожны ведае, што ёсць паліцыя, суд, якія адновяць нашы правы на тую маёмасць і на тую шкоду здароўю, якую мы атрымалі ад злачынства. Але што рабіць, калі злачынцы, менавіта паліцыя, ну, у нашым выпадку міліцыя і суд. І вось гэта канцэпцыя, ну, той праваакт, які будзе прыняты, магчыма, будзе падобны на гэту канцэпцыю, ён будзе прадугледжваць кампенсацыю тых, хто пацярпеў ад злачынных дзеянняў дзяржавы. Я вось таксама з 71%, які, на жаль, вот да сённяшняга моманту не чуў пра гэтую канцэпцыю, хаця, ну, маю непасрэднае дачыненне па народным артыкуле 342. Вось сапраўды мне вельмі падабаецца, што, в прынцыпе, сама ідэя вельмі падабаецца. Я, канешне, азнаёмлюся з гэтым, напэўна, унясу нейкія свае праўкі, я спадзяюся, што іх яшчэ можна будзе ўнесці, таму што я, напрыклад, запісвала ўспаміны былых вязняў ГУЛАГу, і, дарэчы, наколькі я ведаю, прынамсі, мае рэспандэнты, якія мелі льготы, ну, тыя, якія сядзелі ў савецкі час, але не атрымалі грашовай кампенсацыі, яны мелі, ну, прынамсі, ад дзяржавы, яны мелі пэўныя іншыя льготы, але не ад дзяржавы Рэспубліка Беларусь. А вось, а у мяне ёсць пытанне да вас. Я, ну, была прысуджаная да хіміі, я яе не адбыла. Вот, ці ёсць такое, ну, такое пытанне ў гэтай канцэпцыі? Такое пытанне сапраўды ёсць, таму што ёсць пытанне не толькі вызвалення палізняволеных, але і сніццё тых прысудаў крымінальных, якія былі. Увогуле нават ёсць жа людзі са статусамі тэрарыстаў, экстрэмістаў, відавочна, што ўсё не спрацуе такім чынам, як мы марым, што калі ўсё дзень X настане, людзі могуць перакрочыць мяжу і ўсё як бы будзе ісці такім чынам, як оно было там дагэтуль. Трэба зрабіць пэўныя юрыдычныя дзеянні. Канешне, гэта сняць гэта ўсе статусы, выключыць людзей з гэтых спісаў, але тое, што тычыцца тых, у каго было крымінальнае пакаранне, але яны яго не адбылі, канешне, ну, мы распрацавалі такім чынам, што проста змяняецца мера прасічэння, то бок вас не адпраўляюць на хімію, але змяняецца гэта мера, і потым пераглядаецца гэта справядліва судом. Я разумею, што гэта вельмі доўгі час, быццам бы, да, гэта ўсе працэдуры, але так працуе менавіта справядлівасць і права. Яно не можа быць такім чынам, што ўсё вось там падпісалі, скасавалі. Ну, то бок, мы не можам дзейнічаць у будучай Беларусі так, як дзейнічае рэжым Лукашэнка, выкрэсліваючы адным подпісам штосьці і гэтак далей. Таму, адказваючы напрямую на ваше пытанне, ваша справа будзе перагледжана, і проста гэта будзе прысуд, які будзе адпавядаць таму, што, ну, вы не будзеце асуджаны. Прабачце, то бок я не змагу вернуцца адразу ў Беларусь, калі я вярнуся, мяне пасадзяць на хатнюю хімію. Так, не, не. Я працаваў адвакатам, і нават на сённяшні дзень, калі спыняцца рэпрэсіі, дарэчы, рэжым Лукашэнка, нават рэжым Лукашэнка у падобных выпадках ўжо не, ну, раней былі такія вось яе хвалі, рэпрэсіі і траваядных перыядаў, як прынята лічыць. І нават тыя людзі, якія асуджаліся, яны потым не адбывалі пакарання. А нават калі спыняцца рэпрэсія, нішто не замінае пракурору прынесці пратэст, і гэта проста прысуд адменіцца. І вы нават калі будзеце вяртацца, ўжо ніхто не будзе законных падстаў вас затрымліваць. Давайте яшчэ крышачку пра канкрэтныя моманты. Таму што ёсць кампенсацыі сем'ям загінулых. А вось, напрыклад, для тых, хто нейкім чынам страціў здароўе. Ну, альбо вось калі ў жанчыны па выніку затрымання здарыўся выкідыш. Вось гэта якім чынам кампенсаваць? Ёсць віды кампенсацыі. Гэта рэабілітацыя, сатысфакцыя, гаранты таго, што гэта не будзе паўтарацца зноў. І дзяржава павінна
ўсё гэта рабіць у комплексе. Калі казаць індывідуальна пра чалавека, то ёсць розныя віды рэабілітацыі. Ёсць, напрыклад, віды юрыдычнай рэабілітацыі, вось пра тое, што мы казалі. Важна не толькі, каб чалавек не сядзеў, але каб яго добрае імя было адноўлена. Ну, то бок, важна не толькі сказаць, усё, вы не ідзеце на хімію, але важна, каб гэта была скасаваная ваша крымінальная адказнасць і ўвогуле, каб вам дзяржава вынесла прабачэнне, у вас быў пэўны статус і так далей. Гэта юрыдычнае аднаўленне ў правах. Але мы таксама прадугледжвалі і іншыя віды рэабілітацыі, таму што рэабілітацыя, напрыклад, можа быць яшчэ біопсіхасацыяльная, і гэта менавіта вось пра тое, што вы кажаце, безумоўна, ахвяры там катаванняў, рэпрэсіяў, яны павінны прайсці некую пэўную псіхалагічную рэабілітацыю, медычную рэабілітацыю, аднаўленне здароўя, ну, там ёсць пэўны такі спіс прыкладаў і прапановаў, якія можна зрабіць меры, там і санаторна-курортнае некае лікаванне ёсць, і гэтак далей, гэта проста прапанаваны спіс. Але камісія, да якой звяртаецца чалавек, ці, ну, ўвогуле мы закладалі такі падыход, што камісія сама павінна шукаць рэпрэсаваных і прызнаваць іх, але калі, напрыклад, вы выпалі з гэтага поля, то тады вы можаце звярнуцца з заявай, і каб вас прызналі рэпрэсаванай асобай, і камісія менавіта для вас павінна прызначыць праграму рэабілітацыі. Таму, калі гэта страта здароўя, то тады ці лекі, ці нейкая медычная дапамога, ці штосьці там, ну, нейкае аднаўленне, там, лічэнне, гэтак далей. Ну, гэта сапраўды, мне падаецца, што тут самае галоўнае, што павінна быць захаваны індывідуальны падыход да кожнага чалавека. Таму што сказаць, што, ну, вось усім тады там талончык у транспарт і, калі ласка, лікаванне адзін раз на год, гэта не тое, што патрэбна людзям, якія перажылі вось такія жахлівыя рэпрэсіі. Спадар Олег, а тут яшчэ адзін нюансік. Калі чалавек трапіў у турму па палітычным артыкуле, зразумела, палітычны прысуд, ахвяра лукашызму, а там стаў актыўна супрацоўнічаць з дзеючым рэжымам. Вось гэтаму чалавеку што рабіць? Ну, вот, напрыклад, Пратасевічу кампенсацыя паложана? Давайте падзяляць. Па-першае, у гэтых людзей, тых, хто супрацоўнічае з рэжымам, калі яны былі прыцягнуты да адказнасці па палітычных матывах, іх правы былі парушаны. Гэта першы крок. Прызнаць, правы былі парушаны, ён мае права быць прызнаны палітзняволеным ці рэпрэсаваным рэжымам Лукашэнка. А разглядаць пытанне пра кампенсацыі ці іншыя сатысфакцыі, адпаведна, якой быў памер парушэння правоў, гэта ад гэтага будзе залежаць. І па-другое, калі ён супрацоўнічаў з рэжымам і зрабіў некія злачынства, то яго трэба судзіць. Адпаведна, прызнаць вось за першую частку ахвярай, разгледзець пытанне кампенсацыі, а потым за злачынства разглядаць асобна і асудзіць яго за злачынства, калі будуць склад злачынства знойдзены. Дарэчы, да, вось з цікавага, што сапраўды там у канцэпцыі у нас апісана, хто можа прэтэндаваць на гэты статус рэпрэсаванай асобы, але таксама хто не можа. Мы там пісалі пра тое, што гэта тыя, хто злачынства супраць чалавечнасці зрабіў, і ці тыя, хто былі ў санкцыйных спісах. Гэта людзі не могуць, але таксама у нас є яшчэ наадварот катэгорыя тых, хто спачатку быў на баку рэжыма, але потым як бы перайшоў. І вось мы закладалі такі падыход, што гэта ўвогуле ўлічваецца, ну, типу, ступень добра і зла, так званая. Ну, типу, калі чалавек супрацоўнічаў, але потым ён, ну, напрыклад, быў там звольнены, ахвяры стаў і дапамагаў у дэмакратычным руху, то таксама гэта камісія павінна лічыць, але таксама мы закладалі гэты індывідуальны падыход. І яшчэ вось цікавага, напрыклад, калі паглядзець бягучае законадаўства па адміністратыўных правапарушэннях, то там напісана, што, напрыклад, калі чалавек сама гаварыў сябе, то тады ён не можа як бы спасылацца на тое, што як бы яго там правы былі парушаны. Ну так простымі словамі калі казаць. І вось мы закладалі гэта, што зараз такі бягучы рэжым рэпрэсіяў, што вось гэта менавіта прынцып, які закладзены ў адміністратыўных справах. Ну, мы ведаем пра гэтае там прызнанне на відэа і так далей, што гэты прынцып павінен быць скасаваны, што ў бягучай сітуацыі, калі ёсць рэпрэсіі, немагчыма сказаць, чалавек сама гаварыў добравольна
правда ці не. Таму мне падаецца, што калі казаць вось менавіта пра гэтае супрацоўніцтва, як сказаў ужо Алег, трэба потым глядзець, ці прывяло гэта да нейкіх сур'ёзных парушэнняў правоў чалавека, калі так, то тады трэба чалавека судзіць ужо ў судзе, а калі не, проста трэба таксама разумець, што гэта ўсё роўна супрацоўніцтва адбываецца пад уздзеяннем, пад рэпрэсіямі і ў тым стане, якім зараз людзі знаходзяцца на тэрыторыі краіны. Ведаеце, я разумею, што гэта вельмі лёгка біць там рукой у грудзі і казаць, што я б ніколі не, но трэба разумець, што калі ты знаходзішся пад рэпрэсіямі, гэта вельмі складанае пытанне. Таму тут трэба, калі з прававога пункту гледжання, арыентавацца толькі на тое, прывяло гэта да парушэння правоў ці не. І яшчэ пра вельмі важнае. Дзе на гэта ўсё браць грошы? Так, сапраўды, мы пра гэта думалі, але, як я ўжо сказала, грашовыя кампенсацыі, гэта не асноўная была частка гэтай канцэпцыі. Сапраўды, над ёй працавалі юрысты больш, чым іншыя спецыялісты. Зараз няма грашовага разліку, але калі казаць пра тое, адкуль павінны быць грошы, паколькі парушэнне правоў чалавека здзейснена дзяржавай, то кампенсаваць гэта павінна дзяржава і дзяржаўны бюджэт. Тут узнікае пытанне, мы ўжо гэтыя каментары атрымлівалі наконт таго, што я плачу падаткі, і з маіх падаткаў мне ж будуць кампенсаваць. Якбы мы лічым, што не, гэта павінна быць, ну, якбы выдзелена асобная плыня бюджэта, але трэба разумець, што так, гэта бюджэтныя сродкі, і можа быць, ці то, напрыклад, калі мы кажам пра тое, што, ну, частка аднаўлення правоў, гэта толькі адна частка, ёсць яшчэ частка пакарання злачынцаў, у якіх таксама ёсць маёмасць. То бок я магу з чыстым сумленнем у загаловку напісаць, што офіс Светланы Ціхановскай прапануе раскулачыць прыдворных лукашыстаў. Ну, так. Не, прабачце, не, давайце ўзгадзім гэта фармулёўкі. Гэта механізм, ён дзейнічае на сённяшні дзень. Канешне. Калі злачынца здзейсніў некае злачынства, то на яго могуць быць ускладзены абавязак кампенсацыі ахвярам яго злачынства. Згодна з крымінальным кодэксам, так. То бок у нас ёсць пакаранне за некае дзеянне. Калі там ёсць магчымасць канфіскацыі, тады гэта можна так разгледзець. Калі няма канфіскацыі, то раскулачыць, прабачце, ну якбы, таму фармулёўкі гэта вельмі важна. Але таксама мы яшчэ і казалі, ну і гэта напісана ў канцэпцыі зараз, што гэта таксама можа быць і прыцягненне міжнародных сродкаў, таму што, ну, увогуле ведаеце, вот гэта пра тое, што казаў Алег, пра тое, што у розных краінах ўжо былі вось гэтыя транзітныя перыяды. Нават у ААНе ёсць спецыяльны дакладчык па пытаннях транзіту. І вось пытанне транзітнай справядлівасці – гэта вялікае пытанне, якое ўвогуле разглядаецца ў свеце. Таму відавочна, што міжнародная супольнасць, яна заінтарэсавана ў тым, каб у Беларусі гэты транзітны перыяд прайшоў з пэўнымі стандартамі міжнароднымі, каб ўвогуле тое, што адбылося ў Беларусі, яно не вернулася зноў. Таму некая прыцягненне міжнародных сродкаў таксама магчыма менавіта вось для такіх мэтаў. Спадар Алег, і фінальнае. Як пры вось выдзяленні ўсіх гэтых кампенсацый, пры правядзенні ўсяго гэтага працэса рэабілітацыі не стварыць расколу ў грамадстве, не стварыць яго падзелу, каб не было вось гэтага, а от Васе далі, а мне не далі. Ну, добрае пытанне. Адзінае, што я б удакладніў, вось той раскол, які вы ў якасці прыгладаў узгадалі, мне падаецца, гэта не вельмі вялікая праблема, калі адна ахвяра рэпрэсіі атрымала нейкую сатысфакцыю, а хтосьці не атрымаў. Той, хто не атрымаў, ён можа звярнуцца і яго разгледзець справу, і ён можа атрымаць тое ж самае, мо нават і больш. Раскол будзе 100% па тых, хто на сённяшні дзень ажыццяўляе рэпрэсіі, і тых, хто сёння з'яўляецца ахвярай. І вось калі будуць кампенсоўваць за кошт тых, хто сёння рэпрэсуе, то вось гэты падзел, ён будзе больш яскравы. Яны будуць супраць, безумоўна, шмат якія краіны праз гэта прайшлі, і, моўна кажучы, крымінальная злачыннасць расце ў тых краінах, дзе, напрыклад, як у Беларусі. У нас на сённяшні дзень сілавікоў, мне падаецца, каля 300 тысяч, калі ўсіх падлічыць, а яны не будуць, большая частка з іх не працягне працу. Што з імі рабіць? Яны падрыхтаваныя, яны арганізаваныя, яны прывыклі добра жыць па беларускіх мерках, і вось яны пазбавяцца гэтага. А большая частка арганізаванай злачыннасці складаецца вось з тых, хто страціў. Маладыя хлопцы, добрай фізічнай падгатоўцы. Вось будзе падзел
І да гэтага трэба рыхтавацца. Трэба вось і акрамя рэформы, накіраванай на рэабілітацыю ахвяр рэпрэсій, гэта рэформа судовая, гэта рэформа паліцэйскай сістэмы, гэта рэформа пракуратуры, каб у нас былі прававыя механізмы забяспечыць прававую дзяржаву, новую Беларусь. І каб мы, калі мы хочам, каб яна была правой, я асабіста хачу, я буду рабіць усё, каб Беларусь не проста ў канстытуцыі была прапісана ў якасці правой дзяржавы, а яна па факце была такой. Каб правы кожнага бараніліся, каб ізнавалі механізмы, каб людзі ведалі, што іх падаткі ідуць на абарону іх правоў. І так, правы тых, чыі правы былі парушаны, вось гэтыя правы должны быць адноўлены, павінна быць выплачана кампенсацыя, а тыя, хто іх парушаў, павінны быць прыцягнуты да адказнасці. Вось гэта прынцыпы правой дзяржавы. Вось на гэтым цікавым моманце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайте падзякуем нашым спікерам. Што хочацца сказаць? У любым выпадку, дарагія мае лукашысты, адказваць прыйдзецца за ўсё. І па справедлівасці. Выглядзелі ток-шоу «План Б». З вамі быў Дзмітрый Міцкевіч. Добрага вам вечару і да пабачэння.